Я называю словы на расейскай мове, вы іх перакладаеце ў сваёй галаве, а потым пішаце, колькі правільных адказаў у вас атрымалася. Мне здаецца, што сённяшнія словы прыкладна ўзроўню B1, B2, таму не хвалюйцеся, будзе лёгка. Першае, тое, без чаго не абыдзецца аўтамабіль – калёса. Раз, два, тры, колы. Кожнае дрэва мае свае карані і веткі. Яны літаральна гучаць як жаночае імя. Раз, два, тры, галіны. А цяпер нешта больш далікатнае. Кружава. Такая тонкая і вытачаная прыгажосць на вопратцы. Раз, два, тры. Карункі. А як наконт такога маленькага героя, які трымае вашы кашулі і паліто за шпілінамі? Пугавіца. Раз, два, тры. Гузік. І напрыканцы прикольны, калі нешта класнае і смешнае. Раз, два, тры, зэбы. Ну што, колькі правільных адказаў вы атрымалі на гэты раз?